кульгае над борам птушка, не пляскае пяшчотна мора. На ўзгорку тут срэбнай стужкай узвышаецца мая школа. Ты стаіш і красуеш сабою, як асілак, узняўшы вочы. Гады рэчкай цякуць прад табою. Ты за імі уважліва сочыш. Школа, школа, адкуль ты паходзіш? Дзе хаваеш свае карані? Зіма з летам бягуць карагодам. Да гісторыі дзвер адчыні. Чуў я недзе старую часіну на тым месцы, дзе зараз стаіш. Пралягаў старажытны гасцінец, шлях, што вёў да народаў чужых. На шляху тым карчомка стаяла, на начлег просты люд там сяліўся. Вельмі цёпла там, утульна бывала, як мароз быў, ды снег у поле віўся. Гаспадар — чалавек працавіты, непісьменны мужык быў ён, просты. Ведаў, колас не будзе наліты, калі вырас на хлебе ён жорсткі. Ён цану адукацыі ведаў, не скупіўся, купляў сынам кніжкі. І старанна яны, так як трэба, грызлі камень навукі няблізкі. Але выраслі дзеці і зніклі, ды пакінулі бацькаву хату. Падарожнікаў толькі, як звыкла, у карчму заязджала багата. Людзі ў хату заходзілі, елі, на начлег заставаліся, спалі і чыталі, як час пэўны мелі, тыя кнігі, што ў хаце стаялі. Нехта вёз стары зборнік, газету, можа, кнігу старую, падручнік, пакідалі ў карчме для прэзенту, для гасцей, тых, што будуць, наступных. Потым стала вядома далёка, што ў карчме гэтай бібліятэка. Сталі людзі трымаць шлях нялёгкі, каб патрапіць палац ведаў гэты. Прыязджалі з далёкіх паветаў, бралі кнігі, шукалі, чыталі. Ды ўвесь час ішоў абмен ведаў, тых, што людзі за дзень атрымалі. Нехта новы прыходзіў здалёку, нехта жыў тут каторы ўжо месяц. Атрымаць было веды нялёгка, покрыў неразумення развесіць. Але грамату ўсё ж пазнавалі, без настаўнікаў і без раскладу веды іншаму перадавалі, тым, хто сам атрымаць не даў рады. Так магло б усё быць яшчэ доўга, але старасць, памёр гаспадар. Людзі вучні, удзячныя роўна, аддавалі апошні яму дар. На тым месцы, дзе век свой пражыў ён, збудавалі яны школу хату. Самі сталі настаўнікамі ў ёй, аддаваць вопыт свой небагаты. Пацягнула людзей зноў да ведаў. Усе прыходзілі зблізку, здалёк. Там, дзе людзі ішлі след за следам, зараз цягнуцца стужкі дарог. Вось такая легенда, паданне. Школа, ты ўнучка даўняй карчмы. Людзі ішлі да цябе на спатканне, з цемры к свету, з зімы да вясны. Школа, ведаў палац, таямніца, многа значыць у нашым жыцці. На шляху сваім, каб не згубіцца, мы павінны праз школу прайсці.